Яшчэ учора яны не былі знаёмыя паміж сабой, а сёння сядзяць за адным сталом і каля вогнішча. Тут усе адчуваюць сябе роўнымі. Магчымасці турыстычнага адпачынку, насычанага не толькі прыемнымі, але і карыснымі справамі, у фізічна абмежаваных людзей і дзяцей з цяжкасцямі ў сацыялізацыі з'явіліся дзякуючы аб'яднанню намаганняў адразу некалькіх арганізацый з Брэста і Століна. Але штуршок агульнаму руху стварыла асабіста зацікаўленасць іх кіраўнікоў. Это мы с Михаилом Скребейко, председателем этого столинского общества. И моя инициатива. Почему? Потому что мы пришли к выводу, что вот мы утром сидели и разговариваем с ребятами. Берегите здоровье. Вам оно дано один раз. Посмотрите на Николая, как он ходит, как он стремится к этому здоровью, а вы его просто прожигаете. Веласпаборніцтва і майстар-класы па кераміцы традыцыйныя для турпахода песні і размовы ля вогнішча. Так разнастайна, а самае галоўнае карысна, гэтыя падлеткі са Столинского района яшчэ не бавілі свой вольны час. Мы работаем здесь. Дрова носим, копаем, вот там, видите, копали. Спим мы в этом в спальных мешках, тоже хорошо. Первый раз спал в спальном мешке. Ну и как тебе? Хорошо. Здесь, в лагере, очень интересно было. Мы в футбол играли, волейбол, пионербол, на велосипедах покатались. В целом мне очень понравилось. Не хочется даже уезжать. Такіх, як Марк і Глеб з усяго району 10 чалавек. Яшчэ 8 – гэта моладзь з пэўнымі фізічнымі абмежаваннямі. Нягледзячы на стан здароўя, кожны з іх імкнецца да руху. Молодец! Супер! Супер, все, можешь падать. Умовы для задавальнення патрэбы ў актыўнасці насамруч ствараюць валанцёры. Гэты комплекс у вёсцы Лука – не часовая канструкцыя. З яе з'яўленнем мясцовая прастора стане больш развітай у плане інклюзіі. Дарэчы, валанцёрская падтрымка на такіх турзлётах абавязковая сярод памочнікаў як вопытныя, так і зусім юныя. Я уже ездила в мае с мамой, мне понравилось и решила еще сейчас съездить. В качестве волонтера помогаю. Вот, когда выставка здоровья, на станциях стою. Наступная кропка інклюзіўнага веламарафону – вёска Феадоры ў 20 кіламетрах ад Лукі. Там з удзелам мясцовых жыхароў на працягу 2 дзён пройдуць выстава здароўя і веласпаборніцтвы. Тетяна Будгусаим, Людмила Салзан, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».